Мы, белорусы, народы іншых нацыянальнасцяў, ганарымся тым, што жывём у нашай прыгожай, сінявокай і спакойнай Рэспубліцы Беларусь. І дзе бы мы ні былі, заўсёды з гонарам прад'яўляем наш нацыянальны пашпарт, які сведчыць аб прыналежнасці да амаль 10-мільённай сям'і жыхароў рэспублікі. Традыцыйна напярэдадні свята па ўсёй краіне праходзіць акцыя «Мы грамадзяне Беларусі», галоўныя героі якой тыя, хто ўпершыню ў сваім жыцці атрымлівалі галоўны дакумент грамадзяніна Беларусі – пашпарт. Это стало доброй традицией отмечать этот день вручением в торжественной обстановке первого официального документа гражданина Республики Беларусь – паспорт гражданина Республики Беларусь. Все вы родились и живете уже в свободной и независимой стране Республики Беларусь. Правовые основы этой независимости были заложены с принятием в 1994 году основного закона Республики Беларусь Конституции. Одна з такіх акцый прайшла ў Брэсце, дзе 25 юнакам і дзяўчатам былі ўручаны іх першыя дакументы ў жыцці. І яны юныя выдатнікі вучобы і спорту, актывісты і творчыя таленты, гонар школ, гімназій і ліцэяў Брэсцкай вобласці. Занимаюсь химией, хожу на факультатив по химии, и мне это интересно. Я занимаюсь и тружусь над этим, работаю, чтобы в будущем, может быть, поступить на химбио, стать врачом или фармацевтом. Для меня это очень важно, и я горжусь тем, что меня пригласили сегодня сюда. Я занимаюсь легкой атлетикой 5-й год, а так люблю свободное время поиграть или в футбол, или в баскетбол. Я еще не знаю, я думаю, потом решу до 9 класса, а пока еще так раздумываю. Возможно, свяжу со спортом свою работу. Сфера моих интересов заключается в городском детском парламенте. Часто мы являемся волонтерами и можем реализовать новые проекты, которые помогут в будущем не только нам, но и населению. Совсем недавно у нас происходил сбор средств для девочки, и мы провели больше 4 часов на улице. И знаете, хоть было и холодно, но в душе было так тепло, что ты помогаешь остальным, что я считаю, что это лучшее чувство, которое может вызывать твое дело. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс адзначыў, што падтрымка моладзі, стварэнне спрыяльных умоў для яе развіцця з'яўляецца прыярытэтам дзяржаўнай палітыкі. Многае ў гэтым напрамку робіцца і ў Брэсцкай вобласці. Акрамя сустрэчы ў абласным выканаўчым камітэце дзеці наведалі Нацыянальны цэнтр прававой інфармацыі, дзе атрымалі падарункі. Былі і другія цікавыя экскурсіі. Это и спортсмены, это лучшие отличники учебы, это люди, которые выиграют в различных проектах Белорусского республиканского союза молодежи. Скажем так, всего по области мы вручаем паспорта более 900 ребятам. Скажем так, это мероприятие проходит по всей стране. Мы гордимся этим, скажем так, мы будем это все подсвечивать и в социальных сетях. То есть у нас есть даже свой хэштег «Мы граждане 2020». И, скажем так, все лучшие фотографии с таких мероприятий мы будем у себя освещать в областных группах Instagram. Прыняцце асноўнага закону краіны Канстытуцыі было новай старонкай нашай гісторыі, стала дастойным завяршэннем прававога афармлення дзяржаўнасці Беларусі. Так што нашай гісторыяй маладое пакаленне можа і павінна ганарыцца. Юрый Петур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».